Мінская вясна 96-го стала адным з самых яскравых эпізодаў найноўшай гісторыі Беларусі. Чым жа яна была адметная, як увайшла ў палітычную гісторыю і чаму нават дала назву праваабарончаму руху у чарговым адліку. У пачатку 1996 года у Беларусі хуткімі тэмпамі будавалася прэзідэнцкая вертыкаль і ўзмацнялася ўлада Александра Лукашэнкі. Пасля шматпарушальнага рэферэндуму годам раней, глядзіце папярэдні выпуск, для праціўнікаў Лукашэнкі стала відавочным. Беларусь ідзе хуткімі тэмпамі да антынацыянальнай аўтарытарнай сістэмы. Увасабленнем новай палітыкі стаў разгон дэпутатаў Беларускага народнага фронту ў Вярхоўным Савеце вясной 95-го, якія абвясцілі галадоўку супраць рэферэндуму. Пасля гэтага ў незалежнай прэсе ўсё часцей стала гучаць пра тое, што ўлада пераходзіць да адкрытых сілавых метадаў. Але нават не гэта стала галоўнай прычынай будучых масавых пратэстаў. Галоўным чыннікам сталі агучаныя планы па шчыльнай інтэграцыі Беларусі і Расіі. На пачатку 96-го года ўлады рыхтавалі падпісанне саюзнай дамовы з Масквой. Беларуская апазіцыя ўспрымала гэта як пагрозу незалежнасці і спробу паглынання з боку Расіі. У газетах, у лётках і самім грамадстве ўсё часцей гаварылі пра тое, што Лукашенка здае краіну пад кантроль Масквы. Адной з першых акцый будучай мінскай вясны стаў мітынг 15 сакавіка 96-го года у дзень Канстытуцыі Беларусі. Тая акцыя ў парку імя Янкі Купалы была ціхай і спакойнай і, здавалася, не несла ніякай пагрозы ўладзе. Аднак ужо праз 10 дзён сталіцу захлынуць па-сапраўднаму масавыя пратэсты, а мінская вясна стане гарачай. Ужо напярэдадні дня волі ў сакавіку ў Мінску адбылося шэсце, пасля якога стала зразумела. Супрацьстаянне паміж уладай і вуліцай выйшла на новы, раней нябачны ўзровень. На святкаванне гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі на вуліцы Мінска выйшла да 30 тысяч чалавек. Пратэстоўцы прарвалі міліцэйскія кардоны на плошчы Незалежнасці і каля галоўпаштампа, пасля чаго выйшлі на асноўную магістраль сталіцы. Удзельнікі шэсця ішлі па праспекце Скарыны з забароненымі бел-чырвона-белымі сцягамі і лозунгамі супраць саюзнай дамовы з Расіяй. Падчас акцыі па прапанове экс-дэпутата Сергея Антончыка людзі сабралі грошы на квіток Лукашэнку да Масквы. У адзін бок. Пасля мітынгу частка пратэстоўцаў дакіравалася да будынка тэлецэнтра, патрабуючы даць Зянону Пазняку магчымасць выступіць у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Менавіта там адбыліся першыя жорсткія сутыкненні з сілавікамі. Трэба адзначыць, што на тую акцыю ў Мінск прыехалі людзі з розных рэгіёнаў краіны і пасля яе завяршэння ў цэнтры многія ўдзельнікі пешшу вярталіся ў бок вакзала. Але на праспекце калоны пратэстоўцаў жорстка атакавалі АМАП і міліцыя. Пралілася кроў. Людзі спрабавалі чыніць супраціў, адбіваць затрыманых. Беларусы чарговы раз разбурылі міф пра ціхі і пакорлівы народ. Пазней многія відавочцы тых падзей успаміналі, што менавіта 24 сакавіка ўпершыню ўбачылі настолькі жорсткія дзеянні сілавікоў у незалежнай Беларусі. Фатаграфіі збітых дэманстрантаў і кадры сутыкненняў хутка разышліся па незалежнай прэсе і сталі адной з галоўных тэм наступных дзён. Пасля дня волі 96 супраць кіраўніцтва Беларускага народнага фронту завялі крымінальныя справы. Амаль адразу пачалі распаўсюджвацца чуткі пра хуткія арышты палітыкаў. Напрыканцы сакавіка лідары БНФ Зянон Пазняк і Сергей Навумчык вырашылі сысці ў падполле і таемна выехалі з Беларусі ў Кіеў. Але замест зацішша пратэст толькі ўзмацняўся. Масавыя затрыманні і крымінальная справа не спынілі вулічную актыўнасць. Наадварот, пасля падзей 24 сакавіка Мінск упершыню за многія гады пачаў жыць у чаканні новых буйных пратэстаў. Новы віток палітычнага канфлікту не прымусіў сябе доўга чакаць. 2 красавіка 96-го Александр Лукашенко і Барыс Ельцын падпісалі ў Маскве дамову аб стварэнні супольнасці Беларусі і Расіі. Менавіта гэтая тэма канчаткова стала цэнтральнай для ўсёй мінскай вясны. У той жа дзень у Мінску адбылося масавае шэсце пратэст. Паводле розных ацэнак на вуліцы выйшла больш за 30 тысяч чалавек. Пераважна моладзь. Галоўнымі лозунгамі былі «Луку на муку», «Незалежнасць» і «ОМОН в Чечню», дзе ў той час ішла вайна. Міліцыя спрабавала разагнаць калону, атакавала яе ззаду, але чалавечае мора зноў выплёсківалася на праспект. У выніку калона дэманстрантаў больш за 3 гадзіны рухалася па цэнтральных вуліцах сталіцы. АМАП ужываў дубінкі, спрабаваў праводзіць затрыманні, аднак спыніць акцыю пратэсту ўжо не мог. Для ўлады гэта стала сур'ёзным сігналам. Пратэст не толькі не знік, але і захаваў сваю масавасць.
З кожным наступным днём напружанасць у мінску працягвала расці. Все больш размоў ішло ўжо не пра мінулыя мітынгі, а пра будучую акцыю ў гадавіну чарнобыльскай катастрофы. Такім чынам, запланаванае на 26 красавіка шэсце паступова ператварылася ў галоўны палітычны пратэст усёй вясны. У грамадстве ўсё актыўней абмяркоўваўся магчымы сілавы сцэнарый. Хадзілі чуткі пра падрыхтоўку жорсткага разгону і нават пра магчымую перакідку ў мінск расійскага спецназу. Незалежныя газеты амаль штодня пісалі пра будучую акцыю, а ў апазіцыйным асяроддзі ўсё часцей гучала меркаванне, што 26 красавіка можа стаць найбуйнейшым пратэстам за ўвесь час існавання незалежнай Беларусі. Рыхтавалася і мінская моладзь са спальных раёнаў, якая яшчэ нядаўна хадзіла раён на раён, а цяпер збіралася ўжо па новым прынцыпе раён на ОМОН. У той год спаўнялася 10 гадоў са дня аварыі на Чарнобыльскай АЭС, але ў 96-м тэма трагедыі ўжо канчаткова пераплялася з палітыкай. На вуліцы выходзілі не толькі дзеля памяці пра катастрофу, але пра страх перад тым, у якім кірунку рухаецца сама краіна. 26 красавіка калоны пачалі збірацца каля акадэміі навук яшчэ да поўдня. Праспект Скарыны паступова запаўняўся бел-чырвона-белымі сцягамі, плакатамі і людзьмі, якія прыехалі ў Мінск з іншых гарадоў. Паводле ацэнак у акцыі удзельнічала ўжо да 60 тысяч чалавек. Адной з галоўных тэм у калонных стала вяртанне Зянона Пазняка. Пасля крымінальнай справы супраць кіраўніцтва БНФ, пра якую ўжо была гаворка, і выезду ў Кіеў, многія не разумелі, ці рызыкне Пазняк увогуле з'явіцца ў Мінску. Таму звесткі пра яго вяртанне амаль адразу маланкай распазліся па ўсім натоўпе. На акцыі былі і прадстаўнікі украінскіх нацыяналістаў з арганізацыі УНА-УНСА. Падзеі ў Беларусі яны ўспрымалі не як нейкі чужы канфлікт, а як частку агульнага супрацьстаяння з расійскім імперыялізмам. Пасля падпісання той самай дамовы Лукашэнкі і Ельцына арганізацыя таксама вырашыла адправіць сваіх актывістаў у Мінск на акцыю пратэста. Пазней лідар УНА-УНСА Дмітрый Карчынскі ўспамінаў, што частка актывістаў дабіралася ў Беларусь паўлегальна, намагаючыся абысці міліцэйскі кантроль яшчэ на мяжы. Актывісты прабіраліся праз балоцістыя ўчасткі памежжа, начавалі ў вёсках, а ўжо потым невялікімі групамі збіраліся ў Мінску. У самой калоніі унсоўцы ніяк не вылучаліся сярод астатніх дэманстрантаў, каб пазбегнуць прэвентыўных арыштаў. Але падчас сутыкненняў сітуацыя рэзка змянілася. Украінцы хутка паднялі свае сцягі, пашыхтаваліся ў шчыльныя шэрагі і актыўна ўпісаліся ў прарыў міліцэйскіх кардонаў. Для беларускіх сілавікоў такая дапамога і настолькі арганізаваны супраціў стаў поўнай нечаканасцю. Менавіта УНА-УНСА потым часта звязвалі з самымі жорсткімі эпізодамі вулічных сутыкненняў чарнобыльскага шляху. Пасля акцыі беларускія ўлады асудзілі 7 членаў арганізацыі на рэальныя тэрміны. Вот те, кто сегодня сидит за решеткой в Беларуси, это 7 УНА-УНСО и 2 наших. Але нейкія прапагандысцкія наратывы пра тое, што яны ўсім запраўлялі і былі зачыншчыкамі, не патрабуюць ніякіх каментароў. Відавочна, гэта лухта. Але гісторыя хутка выйшла за межы Беларусі. Афіцыйны Кіеў дамагаўся вызвалення арыштаваных. Дзякуючы гэтаму ўжо ў 97 годзе большасць асуджаных выйшла на волю. Іншай яскравай падзеяй падчас мітынгу стала абвешчаная Зяноном Пазняком хвіліна маўчання па Джахару Дудаеву. За некалькі дзён да акцыі расійскія войскі забілі лідара рэспублікі Ічкерыя ракетным ударам. На фоне першай чачэнскай вайны для часткі беларускай апазіцыі гэта было сімвалам рэваншызму з боку Масквы. Пры гэтым для многіх жыхароў Беларусі такія дзеянні тады выглядалі незразумела і нават шакавальна. Асноўную інфармацыю пра вайну большасць людзей атрымлівала з расійскіх тэлеканалаў АРТ і РТР, дзе чачэнская кампанія падавалася як барацьба з баевікамі, аднаўленне канстытуцыйнага парадку. Таму хвіліна маўчання па Дудаеву прагучала як жорсткі палітычны маніфест супраць расійскага імперыялізму, сэнс якога для многіх людзей стане зразумелым толькі праз дзесяцігоддзі. Калі калоны рушылі па праспекце Скарыны, стала відаць, што звычайным шэсцем усё ўжо не скончыцца. На шляху стаялі кардоны міліцыі, а мапай унутраных войскаў. У раёне вуліцы Янкі Купалы, Нямігі і прылеглых калоны пачалі разразаць і адцісняць. Пратэстоўцы спрабавалі прарваць ланцугі, адбіваць затрыманых і зноў збірацца пасля разгонаў. Але неўзабаве сутыкненні ператварыліся ў сапраўдны вулічны бой. У бок сілавікоў ляцелі дрэўкі сцягоў, камяні, бутэлькі, нават кавалкі асфальту і падручныя прадметы. Менавіта тады з'явіліся знакамітыя кадры, якія пазней стануць сімваламі мінскай вясны. Перакуленыя міліцэйскія машыны пасярод праспекта, хаос на вуліцах і збітыя людзі. Іх часцей за ўсё потым выкарыстоўвала прапаганда. Што цікава, падчас сутыкненняў пратэстоўцы змаглі адбіць у АМАПа частку шчытоў. Пасля акцыі ўлады заявілі пра сотні пацярпелых сілавікоў. Аднак незалежная прэса
прэсы і ўдзельнікі падзей лічылі гэтыя лічбы моцна завышанымі і абвінавачвалі рэжым у спробе апраўдаць будучыя рэпрэсіі і масавыя арышты. Пры гэтым сам факт жорсткага супраціву пратэстоўцаў ужо ніхто не адмаўляў. Мінск упершыню убачыў настолькі сур'ёзныя вулічныя сутыкненні паміж апазіцыяй і сілавікамі. Пасля мітынгу пачаўся масавы хапун. Людзей затрымлівалі ўжо не толькі падчас сутыкненняў, але і пазней каля гума, на Нямізе, на прыпынках і ў падземных пераходах. Хапалі і тых, хто нёс плакаты і сцягі, ці меў нейкую сімволіку. Пры гэтым пад затрыманні траплялі і выпадковыя мінакі. У момант разгону і арыштаў цэнтр Мінска ператварыўся ў стыхійную акцыю салідарнасці. Жыхары дамоў уздоўж праспекта Скарыны і суседніх вуліц адчынялі пад'езды, хавалі ў сябе забітых удзельнікаў, перавязвалі раны і пакідалі людзей перачакаць начныя зачысткі. Жанчыны сярэдняга і старэйшага ўзросту спрабавалі адбіць падлеткаў і студэнтаў у міліцыі, спрачаліся за мапаўцамі і закрывалі сабой затрыманых, выдаючы іх за сваіх дзяцей. На наступны дзень незалежныя газеты выйшлі з фотаздымкамі перакуленых міліцэйскіх машын, збітых пратэстоўцаў і вулічных сутыкненняў у цэнтры Мінска. А дзяржаўныя СМІ наадварот спрабавалі прадставіць тое, што адбылося як нейкія беспарадкі невялікай групы радыкалаў. Та картинка, которую хотели получить сегодня, она не получилась. Але для тых, хто быў у горадзе 26 красавіка, было відавочна. Беларусь упершыню сутыкнулася з настолькі моцным вулічным супрацьстаяннем паміж уладай і апазіцыяй. Пасля гэтага ўжо немагчыма было рабіць выгляд, што ў краіне ідзе нейкі там ціхі палітычны канфлікт. Гэта быў сапраўдны вулічны крызіс з масавымі сутыкненнямі, сілавым разгонам і супрацівам, якога Беларусь яшчэ не ведала. Пасля чарнобыльскага шляху Мінск ужо не мог вярнуцца да ранейшай атмасферы. Падзеі 26 красавіка сталі галоўным брутальным палітычным супрацьстаяннем таго часу, але сама мінская вясна на гэтым не скончылася. Наадварот, пасля шляху канфлікт паміж уладай і пратэснай вуліцай канчаткова перайшоў у новую фазу. У наступныя дні пачаліся вылічэнні ўдзельнікаў, іх арышты і допыты. Людзей шукалі па фотаздымках і відэазапісах, пасля чаго супраць часткі затрыманых узбуджалі крымінальныя справы. Адначасова з гэтым Лукашенка зладзіў жорсткі разнос сілавікам за дзеянні падчас шляху. Улады былі незадаволеныя тым, што пратэстоўцы здолелі аказаць настолькі сур'ёзны супраціў наўпрост у цэнтры Мінску. Але нават такі ціск і падыход ужо не спыніў пратэсты. Ужо 1 мая ў Мінску зноў прайшлі масавыя мітынгі, арганізаваныя Мікалаем Статкевічам і прафсаюзамі, дзе ўпершыню людзі палілі партрэты з Лукашэнкам. Ужо па традыцыі гэтая акцыя зноў скончылася жорсткім разгонам з боку АМАПа. Пасля красавіцкіх і майскіх падзей рэзка змянілася атмасфера ў грамадстве. Для адной часткі людзей пратэсты сталі сімвалам супраціву дыктатуры і барацьбы за незалежнасць краіны, а для другой, наадварот, доказам таго, што апазіцыя вядзе краіну нібы да хаосу і вулічнага гвалту, як пра гэта пастаянна паўтаралі дзяржаўныя газеты і тэлебачанне. Менавіта пасля вясны 96-го беларускае грамадства стала значна больш палітычна падзеленым. Адметнай асаблівасцю пратэсту вясны 1996-го была моладзь. Газета «Свабода» пазней пісала, што каля 3/4 удзельнікаў пратэстаў былі ва ўзросце ад 16 до 25 гадоў. У калонах было вельмі шмат студэнтаў, нефармалаў і футбольных фанатаў. Для часткі мінскай моладзі пратэсты паступова ператвараліся не проста ў палітычныя акцыі, а ў асобнае гарадское асяроддзе са сваёй сімволікай, музыкай, газетамі і колам зносін. Вельмі важным наступствам тых падзей стала і валанцёрская дапамога затрыманым. Пасля масавых арыштаў сваякі і сябры ўдзельнікаў акцый пачалі шукаць людзей па аддзяленнях міліцыі, судах і бальніцах. У горадзе паступова ўзнікла цэлая сетка добраахвотнікаў, якія збіралі інфармацыю пра затрыманых, перадавалі перадачы, шукалі адвакатаў і дапамагалі сем'ям арыштаваных. У тую ж вясну група аднадумцаў на чале з будучым нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім заснавала ініцыятыву «Вясна-96» для дапамогі людзям, затрыманым пасля чарнобыльскага шляху і іншых акцый пратэсту. Асобную ролю ў падзеях тых месцаў адыграла і незалежная прэса. Фотаздымкі перакуленых міліцэйскіх машын, збітых пратэстоўцаў, сутыкненняў каля свіслачай і разгонаў калон разышліся па газетах і сталі аднымі з самых вядомых палітычных кадраў 90-х гадоў у Беларусі. Але мінская вясна засталася не толькі на старонках газеты ва ўспамінах відавочцаў. Ужо праз некалькі тыдняў па Беларусі пачалі разыходзіцца відэакасеты з незалежнай відэахронікай пратэстаў. Для тысяч людзей у рэгіёнах гэта была першая магчымасць на ўласныя вочы ўбачыць, што насамрэч адбывалася ў Мінску. Прарывы кардонаў, уцёкі АМАПа, масавыя сутыкненні. Гэтая падпольная відэахроніка стала адным з першых прыкладаў альтэрнатыўнага медыа супраціву ў Беларусі. Вясна 96
90-га атрымалася пераломнай і для аднаго з найбольш значных палітыкаў таго часу Зянона Пазняка. Чарнобыльскі шлях стаў яго апошнім буйным публічным выступленнем у Беларусі. Пасля гэтых падзей ён канчаткова эміграваў за мяжу. Калі глядзець на падзеі мінскай вясны больш шырока, то пратэсты 1996 года не прывялі да змены ўлады ў Беларусі. Лукашенко захаваў кантроль над краінай, а сілавы апарат пасля тых падзей толькі ўзмацніўся. Аднак адначасова, дзякуючы актыўнай пазіцыі грамадства, сарваўся і сцэнар глыбокай інтэграцыі з Расіяй. Для многіх удзельнікаў пратэсту менавіта гэта стала галоўным вынікам мінскай вясны. Беларусь не была тады поўнасцю паглынута Масквой. Мінская вясна 96 засталася ў гісторыі не толькі праз чарнобыльскі шлях ці вулічныя баі ў цэнтры Мінска. Яна стала момантам, калі ў незалежнай Беларусі ўпершыню ў такім маштабе сутыкнуліся дзве зусім розныя мадэлі будучыні краіны. Менавіта таму хроніка тых падзей, фотаздымкі калон з бел-чырвона-белымі сцягамі, перакуленыя міліцэйскія машыны і кадры разгонаў потым яшчэ шмат гадоў будуць вяртацца ў беларускую палітычную памяць, а магчыма і гісторыя. А мы хутка вернемся з новай тэмай сучаснасці Беларусі. Лайк, падпіска, ваша меркаванне, калі ў бяспецы, і да хуткага.